Тра-та-та-та-та, мінскі монтажны хасла і яго паплечнік Сашка на сувязі. А нас зноў запрасілі на нейкі варушняк. Так? І які зноў будзе адбывацца, быццам бы ў нейкай аўдыторыі навучальнай установы. Але насамрэч гэта семінар азнакамлення з прадукцыяй брэнду Arlight, які арганізоўвалі рэгіянальныя прадстаўнікі гэтага брэнда ў Беларусі, сабраўшы дастатковую колькасць нашых электрамантажнікаў. Ну, а вядучым гэтага мерапрыемства быў, так бы мовіць, шырока знаёмы ў вузкіх колах спікер Александр Дронаў, які адразу задаў спаборніцкі тэмп нашаму мерапрыемству, прапанаваўшы удзельнікам адарваць сілкавальны провад з падложкі LED-стужкі, бо на Арлайце яна робіцца з цэльнага ліста медзі. Ну як ліста? Лісточка. З-за гэтага пайка павінна быць вельмі моцная. Але, як даказалі монтажнікі, моцная, але не вечная. Даказаўшы, што нічога не ўстаіць перад магутнасцю беларускіх монтажнікаў, мы працягнулі слухаць прэзентацыю. Яна, дарэчы, адбывалася ў вельмі нефармальнай абстаноўцы. Бо Александр з ахвотай прыпыняў яе і дазваляў монтажнікам высказаць сваё меркаванне наконт іх прадукцыі. Ну, а некаторыя проста сядзелі, слухалі і смяялись. Але самае галоўнае, гэта ж, канешне, была тая інфармацыя, якую данасіў спікер. Мы ўсе уважліва слухалі, бо, шчыра кажучы, атрымалася яна даволі цікавая і пазнавальная. Я б нават сказаў, прадуктыўная. Ну, а якая ж прэзентацыя без кофе-брэйку, які мы ўсе не прамінулі скарыстацца. А пасля перапынку, трапіўшы ў залу, мы ўбачылі нешта цікавае. Так апынулася, што другая частка уяўляла з сябе спаборніцтва, на якім Анатолю адразу пашанцавала. Свободный человек. А астатнім прыйшлося паслухаць невялічкае ТБ і прыступіць да выканання задання. Кожнаму з нас было патрэбна зрабіць свой міні-LED-свяцільнік. Гэта алюмініевы профіль, у які трэба было ўклеіць LED-стужку, папярэдне да яе акуратна пралітаваўшы сілкавальныя правады. І каб атрымалась больш-менш акуратна. Ну і самае галоўнае, канешне, было праверыць, каб ён працаваў. Так атрымалася, што сваё заданне мы скончылі не першымі. Але мы паспрабавалі яго выканаць якасна. Узяўшы свае вырабы, мы панеслі іх на ацэнку. Ацэньваў іх галоўны інжынер Арлайту Александр. Матку Божа, нешта дужа шмат сёння Александру. Спачатку ён аглядаў мой свяцільнік, які я вырабляў з такой пяшчотай, і сваім прафесійным вокам даваў адзнаку. Атрымаўшы задавальняльную адзнаку, я супакоіўся і паверыў у сябе. Ну і праверачка на працаздольнасць. Што ж, а цяпер час нашага Сашкі. І, як вы ведаеце, ён у нас вельмі скрупулёзны чалавек. Таму было вельмі цікава, што там ён налітаваў. За глаза называем Сашка немец, потому что он очень дотошный. Вот сейчас, если будет криво сделано, все, я буду... Я пойду переделывать. Да, он ночью спать не будет. О, неплохо, неплохо. Смотри, какие капли приходят. Так он же у нас... Ну все, оправдал свое имя, молодец. Задаволены, цяпер Сашка будзе спаць ноччу спакойна. Пакуль астатнія, хто не паспеў, дароблівалі свае свяцільнікі, мы пазадавалі шмат цікавых пытанняў прадстаўнікам Арлайту, а таксама іх інжынерам, якія даволі лёгка ішлі на кантакт і растлумачвалі нам тое, што незразумела. Ну і як жа не прыбраць сваё працоўнае месца пасля работы. Тым больш, што час нам пазваляў гэта зрабіць. Бо чымсьці ж трэба сябе было бавіць, пакуль чакалі, калі нам адкажуць, хто якое месца заняў у гэтым спаборніцтве.
Падвесці вынікі прыехаў сам дырэктар Арлайту і з дапамогай інжынера Александра размеркаваў пабедны п'едэстал. Спачатку ўручылі падарунак за 3е месца. Гэта, дарэчы, быў акумулятарны літавальнік. Ну і 2е месца, якое, хто бы вы думалі, заняў? Правільна, наш любімы Сашка Немец, які таксама атрымаў даволі неблагі падарунак. Ну і свяцільню сваю забраў таксама. Ну і вось 1е месца. На жаль, канешне, гэта быў не я, таму што, як вы памятаеце, мы былі не першыя, хто зрабіў свяцільню, а тут яшчэ ацэньвалася і хуткасць. І вось тым, хто хутка і акуратна зрабіў, уручалі рэбень таўбіл і паясныя торбачкі. Ну да, яшчэ і выраб аддавалі. Ну, ось, здаецца, ўсё. Набалдзеўшыся, насмяяўшыся, налітаваўшыся, мы пачалі сабірацца да хаты. Што атрымаў, паказвай. Далей. Ну а больш і дадаць няма чаго. Задаволеныя з торбачкамі ідзем да хаты. Ну нормально.